Сёння чацвёртая апошняя лекцыя і лагічна падагульніць усё тое, пра што казалася і пра што не казалася, таму што шмат што застаецца за кадрам. Атрымліваецца, што гэтая з'ява маладняк, яна нават у 4 лекцыі не змясцілася ані па персаналіях, ані па нейкіх гістарычных момантах, якія можна было падлюстраваць, якія вельмі паказальныя былі, ані па тэкстах, канешне. Але калі абагульняць і сказанае, і несказанае, і ўсё існае, то, канешне, мае сэнс размаўляць пра эстэтыку. Пра эстэтыку як спробу спасцігнуць саміх сабе, то бок саміх сябе. Літаратурны працэс, любы мастацкі працэс і літаратурны працэс у прыватнасці, ён толькі тады яго можна лічыць здзейсненым, што ён адбыўся і што ён нейкім чынам пайшоў далей, калі ён сам сябе спасціг, сам сябе патлумачыў. Патлумачыў усе заканамернасці, патлумачыў рухі свае, патлумачыў мэты, калі ён сфармуляваў агульнае разуменне альбо для паэтычнага пакалення, альбо для перыяду, калі ён гэта сфармуляваў у такіх эстэтычных катэгорыях свае погляды на тое, чым ён займаецца. І эстэтыка якраз, што тычыцца літаратуры і што тычыцца мастацтва, эстэтыка як навука, якая займаецца пачуццёвымі ведамі, то бок ведамі, якія прыходзяць да чалавека і асэнсоўваюцца праз нейкія пачуццёвыя механізмы. Эстэтыка якраз і ёсць высокая эстэтыка, гэта і ёсць самарэфлексія мастацтва над сабой. І калі мы разглядаем маладняк як не проста як літаратурна-мастацкае згуртаванне, не проста як нейкі факт з гісторыі літаратуры, а калі мы разглядаем яго як частку агульнага літаратурнага працэсу, які ўплываў на тое, што будзе далей, альбо меў мэту ўплываць, то, канешне, мы прыходзім да неабходнасці казаць пра маладняк у эстэтычных катэгорыях. Неяк на адной з канферэнцый я пачула даклад тычыўся Кузьмы Чорнага як крытыка, і дакладчыца сказала літаральна наступнае. Яна сказала так: у 30-е гады крытыкі чамусьці перасталі карыстацца эстэтычнымі катэгорыямі. Чамусьці. Я нават не стрымалася, падпрыгнула на месцы і задала пытанне: а чаму вы не тлумачыце чаму? Зразумела ж, чаму раптам крытыка перастала карыстацца эстэтычнымі катэгорыямі і перайшла да вульгарызатарскіх тэкстаў, да праблемна-тэматычнага аналізу нізкай якасці, і уся менавіта эстэтычная крытыка і эстэтыка літаратуразнаўства, это ўсё знікла на доўгія гады, яшчэ і па сёння не цалкам вярнулася. Дык вось, неяк нават у прыватным парадку, нават як адказ на пытанне, не здолела дакладчыца патлумачыць. Не ведаю, па якіх прычынах, але справа ў тым, што, канешне, развіццё беларускай эстэтыкі і развіццё пошуку ў гэтым накірунку і прыпыненне эстэтычнай крытыкі, якая заснаваная на эстэтычных катэгорыях, гэта, канешне, быў працэс гвалтоўны, працэс свядомы. І маладняк, а потым узвышша, гэта якраз той перыяд, калі яна складалася, гэтая беларуская эстэтыка. Нельга сказаць, каб яна склалася да канца ў сваіх нейкіх самабытных такіх формах, але разам з тым, што рабіў маладняк у накірунку літаратурным, у накірунку паэтычным, разам з гэтым адначасова маладняк працаваў над уласнай эстэтыкай як навукай, як прынцыпам спасціжэння таго, што яны робяць. Гэта, канешне, справа найперш крытыкаў, па-другое, калі ўжо это ўсё
пераходзіць на новую ступень філосафаў. І ў маладняку крытыка была асобным таким месцам прыкладання іх сіл. То бок крытыка з'яўлялася не стыхійна, пільнавалася, каб крытыка развівалася менавіта маладнякоўская. Гэта быў такі свядомы працэс. Кожны зборнік, які выходзіў, ён абавязкова суправаджаўся рэцэнзіямі, абавязкова водгукамі. Перад выхадам зборнікаў ішлі нейкія ў хроніках часопісаў альбо нават у савецкай Беларусі на літаратурных старонках ішлі паведамленні пра тое, што той ці іншы паэт працуе над тым ці іншым творам. І менавіта ў часы маладняка і ў межах маладняка склалася вось гэтая маладая, вострая, не заўсёды, канешне, вытрыманая, але паўсядзённая крытыка, якая суправаджае паўсядзённасць літаратурнага працэсу. І менавіта ў межах маладняка пачала складацца высокая крытыка, калі чалавек не раздае ацэнак, калі чалавек не піша, што гэта кніжка добрая, а гэта дрэнная, гэты паэт малайчынка, а гэты паэт не дацягвае. Гэта ўсё справа паўсядзённай крытыкі, справа водгукаў. А калі чалавек бярэ ўвесь корпус тэкстаў, якія выходзяць у пэўны перыяд, і аналізуе, што, чаму, якія закономерности высвятляются праз гэтыя тэксты, як выражае сябе аўтар, што для аўтара галоўнае, што для яго гераічнае, што трагічнае, што высокае, што нізкае. То бок, калі крытыка адыходзіць ужо ад паўсядзённасці і пераўтвараецца ў эстэтыку. Што тычыцца тых крытыкаў, якія працавалі з эстэтычнымі катэгорыямі і якія менавіта імкнуліся выпрацоўваць у сябе гэтую мову, мову высокага аналізу мастацтва, гэта, канешне, найперш, я пакуль агулам скажу, а потым падрабязней, гэта, канешне, найперш Адам Бабарэка, гэта Владзімир Дубоўка, гэта Фелікс Купцевіч, гэта Язэп Пушча, Кузьма Чорны, Клімент Якаўчык, які працаваў на Маскву, ён пісаў па-руску, ён працаваў у Маскве, і ён быў такім папулярызатарам беларускай літаратуры у Маскве. То бок, паглядзіце, у межах маладняка, якая была шматфункцыянальная гэта крытыка і якая багатая на сур'ёзныя персаналі. І ў 20-тыя гады, менавіта ў 20-тыя, прыкладна да 28-га, гэта была крытыка, якая найперш надавала ўвагу фармальнаму боку творчасці, не праблемна-тэматычнаму аналізу, не пераказу зместаў, а менавіта фармальнаму боку развіцця літаратуры. Наогул, Адам Бабарэка в адной са сваіх працаў прыводзіць такую цытату, я яе не паспела знайсці ў самого Максіма Гарэцкага, але знайшла ў пераказе Бабарэкі. Бабарэка піша так: Максім Гарэцкі параўнаў быў маладнякоўскую крытыку з канём, які шалёна імчыць наперад, а седакі махаюць мечам назад. Пры гэтым быў дадаў: самавіта, але нікому не страшна. То бок, Максім Гарэцкі, як я разумею гэтую цытату і як прэзентаваў яе Бабарэка, Максім Гарэцкі якраз і пасміхаўся з таго, што яшчэ не так шмат нарабілі маладнякоўцы, яшчэ не так шмат зроблена імі ў мастацкім сэнсе, каб ужо крытыка азіралася назад і пачынала высвятляць нейкія ўзаемадачыненні высокіх эстэтычных катэгорыяў. То бок, трэба было, як лічыў Максім Гарэцкі, яшчэ папрацаваць, яшчэ папісаць, яшчэ набраць колькасць пэўную вартых такіх твораў, каб ужо махаць мечам назад. Але маладнякоўцы адначасова з ростам і колькасці і якасці літаратурнай прадукцыі яны адначасова прадукавалі і вось гэтую крытыку, якая асэнсоўвае тое, што адбываецца. Якія катэгорыі аналізу прынята лічыць катэгорыямі эстэтыкі? Ну, па-першае, прыгожая і прыгажосць.
што ў разуменні мастака ёсць прыгожым. Не проста фізічна нават, не проста вонкава, не ідэал нейкай там жаночай прыгажосці, гэта такі ўжо прыватны дробязны выпадак, але наогул, што прыгожае, што прыгожа у свеце, навокал, у гісторыі, у часе. Гэта, канешне, духоўнае, што ёсць гуманным, што ёсць духоўным, што ёсць чалавечым, як гэта прынята ў пэўнай літаратурнай альбо там групоўцы, альбо наогул у эпосе. Узаемадачыненне аўтара-чытача, аўтара і тэкста і чытача, гэта ўсё таксама пытанні, якія так ці інакш закранаюцца ў эстэтыцы. І існуе такое вельмі зручнае абагульненне, як усе абагульненні, яно заўсёды такое мае не надта поўнае дачыненне да сапраўднага стану рэчаў, але ёсць у эстэтычным мысленні абагульненні датычнай літаратуры, якімі вельмі зручна карыстацца, калі мы кажам пра эстэтычныя сістэмы і калі мы кажам пра усе гэтыя эстэтычныя катэгорыі як сукупнасць. Гэта мастацкая сістэма: рэалізм, мадэрнізм, постмадэрнізм і гэтак далей. І калі гутарка ідзе пра эстэтычныя канцэпцыі, пра погляды на эстэтычныя катэгорыі, то вельмі зручна карыстацца таксама і гэтымі тэрмінамі, якія, канешне, падчас пісання вершаў паэтамі і пісьменнікамі не прымаюцца да ўвагі. Ніхто не садзіцца і не думае: напішу-ка я зараз мадэрнізм, ці там, а зараз вось мне настрой на рэалізм. Маладняк нараджаецца менавіта як авангард, і як авангард не толькі палітычны, не толькі паэтычны, але як і авангард эстэтычны, і ў пэўным сэнсе яны, канешне, працуюць у межах мадэрнізму, які на гэты час ахоплівае, канешне, усю еўрапейскую літаратуру, так ці інакш, і не магло не быць у творчасці маладнякоўцаў мадэрнізму, таму што гэта было такое пануючае міраадчуванне на той момант, і гэта было для літаратуры самае такое натуральнае выражэнне таго, што адбываецца ўнутры людзей. На чым грунтуецца мадэрнізм? Адкуль ён бярэцца? Што такое мадэрнізм наогул як сістэма пачуццёвых ведаў пра свет? Мадэрнізм нараджаецца з агульнай няпэўнасці і з агульнай такой з агульнага маштабнага пераасэнсавання традыцыйных каштоўнасцяў. Мадэрнізм нараджаецца тады, калі, па-першае, распачынаецца такі вельмі імклівы, вельмі бурны навукова-тэхнічны прагрэс. То бок людзі да гэтых часоў там па 100, 200, 300 гадоў ездзілі на конях, карысталіся там у побыце пэўнымі рэчамі, ніколі не бачылі, каб у небе лёталі нейкія механізмы. То бок вялікую колькасць часу свет вакол чалавека быў вытлумачальны і мяняўся не вельмі хутка. А на мяжы стагоддзяў прагрэс пачынае проста несціся, як той шалёны конь з цытаты Гарэцкага. Нават і сёння, калі у нас таксама імклівы такі навукова-тэхнічны прагрэс, мне падаецца, што людзі прызвычайваюцца да яго прасцей, таму што гэта ўсё ж такі ў нейкіх нана-межах, быў тэлефон на дысках, стаў мабільны, не надта гэта зрушляе такую свядомасць чалавечую. А тады, калі чалавек ездзіў коньмі, а тут ён пачынае ездзіць цягніком. Гэта зусім іншае ўспрыманне і часу, і прасторы, і сваіх магчымасцяў па перамозе над гэтымі катэгорыямі. І вось першае, гэта, канешне, вось такі імклівы навукова-тэхнічны прагрэс, які выбівае з-пад ног чалавека такое патрыархальныя адносіны да часу і прасторы. Па-другое, гэта, канешне, сусветная палітычная сітуацыя, чаканне катаклізмаў, чаканне рэвалюцый, чаканне войнаў. Гэта ж усё адбывалася не ў адзін момант, гэта ўсё нарастала, гэта ўсё рыхтавалася, і было зразумела людзям, якія жывуць, што свет коціцца. Тут па-разнаму ўжо, канешне, там тлумачылі, хто тлумачыў, што ўсё памірае, хто чакаў нейкіх зменаў, але
было зразумела, што на змену стараму свету прыйдзе новы. І, канешне, па-трэцяе, гэтыя ўсе маштабныя гістарычныя такія падзеі, якія скаланалі ўсю Европу канкрэтна, ну, пра ўсход мы не кажам, бо гэта меней, уплывала на сітуацыю. З гэтага ўсяго нараджаецца мадэрнізм, спачатку як дэкаданс, а потым як вялікая колькасць такіх мастацкіх накірункаў, калі чалавек, які працуе з мастацтвам, пачуццёва пазнае, спасцігае свет, калі ён пачынае шукаць новых словаў, свет змяняецца, свет немагчыма тлумачыць тымі катэгорыямі, якімі тлумачылі іх рэалісты. Больш за тое, рэалістычнае мастацтва, яно стаяла на тым грунце, што ўсё ў свеце вытлумачальна. Што ўсё, што адбываецца ў чалавеку, гэта ўсё можна патлумачыць. Альбо залезці ў гісторыю ягонай сям'і, паглядзець, які быў бацька, якая была маці, як будаваўся свет, і тады мы зразумеем, чаму чалавек вырастае такі, а не іншыя. Прыкладам, усе героі Льва Толстого, героі Дастаевскага, яны патлумачаны з пункту гледжання іх генетыкі, дзяцінства, нейкіх падзеяў у дзяцінстве. Рэалізм быў упэўнены, што ў чалавеку і ў свеце, і ў гісторыі ўсё вытлумачальна. Адкуль нараджаецца Гюго, і калі ён тлумачыць перамогі Напалеона прыкладам, няхай крыху ірацыянальнымі рэчамі, але ўсё ж такі тлумачыць, ну, вайна і мір, якой са свайго пункту гледжання патлумачана, чаму адбываліся тыя ці іншыя гістарычныя падзеі. То бок рэалізм грунтаваўся на вытлумачальнасці свету, на тым, што галоўнае для мастака гэта менавіта знайсці гэтае вытлумачэнне, наладзіць сувязі паміж з'явамі. Мадэрністы у тым свеце, які змяняецца вельмі хутка, непрагназавана, нечакана, імкліва, у межах аднаго пакалення адбываюцца страшэнныя змены, тэктанічныя такія. Мадэрнізм раптам разумее, што ёсць шмат рэчаў, якія патлумачыць немагчыма, а тое, што раней тлумачылася неправільна. І перад мадэрнізмам паўстае вось такое пытанне, а што рабіць з тым, што немагчыма патлумачыць, як яго спасцігнуць? Бо слова, мова мастацтва, фармальныя нейкія характарыстыкі мастацтва, яны ўсё ж такі тычыліся рэалістычнай веры ў тое, што ўсё мае свае прычыны і свае наступствы і свае следствы. І таму ў мадэрнізме пачынаецца вельмі моцнае пераасэнсаванне слова, мовы, пачынаюцца спробы стварыць новую мову непасрэдна для канкрэтнай нейкай літаратурнай сітуацыі, для канкрэтнага вершу, для канкрэтнага твору. Пачынаюцца спробы надаць словам новыя сэнсы, выпрацаваць такія філасофскія сістэмы, якія дапамагалі спасцігаць не толькі рэальнае, але і іррэальнае, містычнае, тое, што не вытлумачваецца. На гэтым усім стаіць мадэрнізм. І кожны паэт, паэты тых часоў, яны шмат чыталі і папярэднікаў, і сучаснікаў, і яны былі ў кантэксце, канешне, і беларускія паэты таксама, нягледзячы на тое, што ў нас існуе міф пра тое, што яны былі неадукаваныя хлопцы з сахі і касы. Яны ўсе, канешне, трапляюць вось у гэтую сітуацыю, калі ўсё трэба тлумачыць па-новаму, трэба называць новымі словамі, трэба надаваць новыя сэнсы, трэба шукаць новых нават разумення, што ёсць прыгожым, што ёсць непрыгожым і гэтак далей. І вось тут на гэты мадэрнізм, у русе якога развіваецца ўсё мастацтва і ўнутры якога знаходзяцца тыя, хто будзе потым ствараць маладняк, і тыя, хто будзе там пісаць, на гэта ўсё, канешне, накладаецца тое, што называецца марксісцкай эстэтыкай. Таму што до агульнай сістэмы мадэрнізму вельмі разгалінаванай, вельмі складанай, вельмі багатай на абсалютна розныя падыходы да тлумачэння рэчаіснасці далучаецца яшчэ і марксісцкая эстэтыка. Спачатку успрынятая сэрцам і з верай, таму што ўсё, што ішло ад Маркса, яно як бы было правільным.
Ну, а потым, канешне, пачынаецца такая праца, вельмі цяжкая, вельмі пакутлівая праца, якой займаўся якраз Адам Бабарыка ў межах маладняка, калі трэба было падцягваць усё, што робіцца ў маладняку пад марксісцкую эстэтыку, бо гэта ўжо ў сярэдзіне 20-х станавілася такой неабходнасцю дзеля існавання. То бок тут быў і працэс з аднаго боку шчырага імкнення працаваць у русле марксісцкай эстэтыкі, але і таксама такога прыцягвання за вушы. Што кажа марксісцкая эстэтыка пра эстэтычныя катэгорыі? Прыгожае – гэта тое, што створана чалавекам падчас працы. Прычым падчас працы свабоднай. Чалавек, які працуе, і чалавек, які стварае, гэта прыгожае. Чалавек, які ёсць прыгнятальнікам, чалавек, які карыстаецца чужым трудом, а не стварае сам, ён прыгожага проста не можа зрабіць нічога. Гэта не прыгожа. Што такое гераічнае? Гераічнае – гэта тое, што зроблена ў імя працоўнага чалавека і ў імя рэвалюцыйных пераўтварэнняў. Адпаведна, не магу сказаць, ці даслоўна гэта напісана ў Маркса, але ў Савецкім Саюзе менавіта так гэта трактавалася. Адпаведна, буржуазія не можа даць гераічнага, не можа быць героем чалавек, які выйшаў не з пралетарыяту, не з працоўнага класа. Ён проста не можа быць героем. Затое ён можа ўключыцца ў трагічнае. Трагічнае у чалавеку – гэта тое, што ён не можа парваць сувязі з уласным паходжаннем. Калі ён паходзіць з буржуазіі, калі ён паходзіць з класу прыгнятальнікаў, ён можа разарвацца проста, але ён не выйдзе за межы свайго класу. Калі вы памятаеце, Зарэцкая кветка пажоўклая, праблема Марыны, галоўнай гераіні, менавіта ў тым, трагізм яе, трагічная праблема, менавіта ў тым, што яна нібыта не можа парваць з класавай сутнасцю сваёй і не можа цалкам стаць на пралетарскі шлях. Гэта менавіта так дыктавала, так зразумелая, такім чынам успрынятая марксісцкая эстэтыка, якая насаджалася як адзіная верная. Канешне, з пункту гледжання гэтай эстэтыкі ўсё, што новае, все, што створанае працоўнымі і ў імя працоўных, гэта ўсё прыгожае, гэта ўсё вартае. Все, што старое, гэта ўсё не вартае, і гэта ўсё непрыгожае. І таму, канешне, гэтыя такія крыху спецыфічныя стаўленне да эстэтычных катэгорый, яно безумоўна уплывала на змест і на тое, як на гэты свет глядзелі маладнякоўцы, маладыя паэты гэтага згуртавання. Яно не заўсёды было такім схематычным, як прыкладам гэта выглядае ў кветцы пажоўкай, бо марксісцкая эстэтыка яшчэ і так перафарматызаваная ў маладняку, яна, канешне, вылівалася ў схематычныя падыходы ў творах. Але былі рэчы, у якія яны верылі сапраўды, якія адпавядалі іх унутраным нейкім запытам, і прыкладам вось гэтае аднаўленне, перабудова, зруйнаванне ўсяго таго, што было раней, і пабудова новага свету. Гэта была абсалютна шчырая вера ў тое, што гэта і ёсць прыгожае, гэта і ёсць сапраўды эстэтычнае, гэта і ёсць сапраўднае. То бок тое, што мы зараз, прыкладам, у нашыя часы ратуем пакутліва, бегаем там ад адной руіны да другой, каб яно толькі засталося такое, як яно было, то ў маладнякоўскія часы, канешне, гэта ўсё проста прызнавалася непрыгожым, не эстэтычным. А эстэтычнае было тое, што на месцы зруйнаванага будуецца. І вось гэтая эстэтыка перабудовы, эстэтыка адмаўлення ад старога і прыняцця новага як адзіна прыгожага, яна, канешне, ёсць ва ўсіх у маладняку, і гэта адзін з галоўных такіх пасылаў у іх. У Дубоўкі ў паэме «Кругі» ёсць такія гарачыя, вырываецца такая эмоцыя: мы жыццё дашчэнту перайначваем, перайначым жа яго хутчэй.
То бок нават дубоўка вельмі асцярожны чалавек у адносінах да традыцыі інавацыі. Вось гэтае маладое жаданне, каб хутчэй перайначыць усё гэта жыццё, но, канешне, таксама прарываецца. Вось прыкладам верш Юркі Лявоннага, 26-й год. Вельмі заўважна тут вось гэты эстэтычны менавіта пасыл на аднаўленне. Не схіляюся, не плачу, не малю, пад надрыўны стон шкляной гітары, ведаю, прыходзяць на зямлю з новай песняй новыя ўдары. Паўстае дзянніца за сяла, шлях асвеціць чырванню і бляскам, і на словы поўныя цяпла ціха кіне промневую ласку. І тады не ўзрыдаў тых, ні болю, не адчуе сэрца аніколі, устане дзень, як волат буравей, толькі ты не падай, не нямей. Загуляла на зацвіўшым полі радасць нашых здзейсненых надзей. Гэта нават такі санет спецыфічна пададзены, і гэта, канешне, такая мара аб аднаўленні і вера ў тое, што менавіта яно павінна быць сапраўдным, менавіта яно ёсць прыгожым. Ці прыкладам такі верш Паўлюк Трус. Здавалася б, яно ўспрымаецца ў нас і чытаецца шасцяком, ну, просто як такая замалёўка, значыцца, сялянскай працы, а насамрэч это абсалютнае такое сцверджанне вось гэтай новай эстэтыкі, прыгажосці працы, прыгажосці працоўнага чалавека, прыгажосці стварэння кожнага на сваім месцы. Асенняя праца называецца верш, ну, канешне, з фальклорнымі матывамі, але з вось гэтым маладым пасылам любові да чалавека, які працуе, які стварае што-небудзь. Закудравіў час асенні з поля звезены снапы, і чуваць на прыгуменнях смела гопаюць цапы. Апускаюцца з размаху рукі сталь у мазалях, праца спорыцца з адвагай, смех бруіцца на вачах, цешыць сэрца селяніна збожжа новага ўраджай, аб мінулым успаміны не аслабяць нам пляча. Дзе нядаўна пад прыгонам подкрынічыў на паноў, загула сталёвым звонам, малатарня ў мужикоў і гэтак далей. То бок гэта не проста агітка, гэта не проста драндушка, гэта насамрэч захапленне маладое і абсалютна эстэтычна абгрунтаванае чалавекам працы і ягонай працай. І нават такі крыху смешны прыклад, мне вельмі гэтыя два радкі падабаюцца, Сергея Фаміна, мы яго яшчэ не згадвалі у лекцыях. Значыцца, калі ён апісвае трактар, ну і наогул гэтую працу з выкарыстаннем механізмаў, а гэта таксама было прыгожа, і гэта таксама укладалася ў эстэтычную сістэму, не гледзячы на тое, што сёння гэта нам можа там недзе звысака і смешна чуць. Але у Фаміна так апісваецца з'яўленне трактара на калгасных палях. Касагораў белыя грудзі аддаліся без барацьбы. Это вельмі класная такая метафора, якой, ну, сапраўды, вось гэтая радасць, разумееце, ад таго тое, што раней рабілася рукамі, гэтымі скручанымі пальцамі, все яны ведалі, што такое сялянскі труд, а тут, значыцца, касагораў белыя грудзі аддаюцца без барацьбы. І гэта безумоўна добра, прыгожа, і варта таго, каб пра гэта пісаць. І галоўным героем гэтай новай эстэтыкі, чалавекам, які разумеў усю спецыфічнасць такога падыходу, так? Чалавекам, які вырас на класічнай усё ж такі паэзіі, чалавекам, які разумеў узоры класікі і які разумеў пытанні, якія могуць з'явіцца да вершаў пра трактары, ці пра гупаюць снапы, ці яшчэ пра нешта, чалавекам, які заклаў асновы спачатку маладнякоўскай эстэтыкі, а потым і узвышэнскай, і ва ўзвышы, канешне, дасягнуў найбольшых вышыняў. Это быў Адам Бабарэка. Зусім нядаўна мы размаўлялі з выдаўцом, з чалавекам, які выдаў гэты двухтомнік Адама Бабарэкі, літаратурна-крытычных прац, дзённікаў і гэтак далей. І ён сказаў, што нягледзячы на тое, што з 2011 года, гэта ўжо 9 год, існуе гэты
двухтомнік, і нягледзячы на тое, што ўжо 9 год людзі маюць магчымасць яго набыць, яшчэ першы наклад не распрадаўся з 2011 года, нягледзячы на тое, што кніжка эта ёсць і каштуе вельмі танна. І ён сказаў так, што з Бабарэкам цяжка, таму што ён яшчэ і па сёння не ўвайшоў у свядомасць агульную. Невялікая колькасць людзей ведаюць Адама Бабарэку і разумеюць тое, што ён ім патрэбны. Белінскага мы ведаем усе, каго не спытай насамрэч, а Адама Бабарэку чамусьці не, хаця, канешне, па значэнні сваім для літаратуры, па вартасці тэкстаў, па падыходзе грунтоўным, які ён дэманструе, то Адам Бабарэка гэта адзін з самых сур'ёзных мысляроў у літаратурным працэсе 20-х. Ну і што тычыцца маладняка, то адразу ён атрымаў такую мянушку маладнякоўскі Бялінскі, і менавіта ён абслугоўваў як прафесійны крытык літаратурны працэс у маладняку. Гэта таксама вельмі цікавая рэч. Не шмат людзей абіраюць для сябе шлях менавіта літаратурнага крытыка, то бок літаратурнай крытыкай займаюцца асабліва паўсядзённыя пісьменнікі, паэты, можа навукоўцы, а Адам Бабарэка быў менавіта тым, хто абраў для сябе менавіта шлях крытыка і менавіта шлях крытыка, які будзе спасцігаць літаратурны працэс у эстэтычных катэгорыях. Ён спрабаваў, канешне, распачаць як і паэт, і празаік. З 21 года друкаваліся крышачку зусім ягоныя вершы, потым апавяданні, але як чалавек крытычнага мыслення, як чалавек вельмі такі цвярозы ў адносінах сам да сабе, Бабарэка разумеў, што не варта займацца яму менавіта такой творчасцю. І вось менавіта ў 20-м годзе ў Савецкай Беларусі такі вершык ягоны быў, які пачынаўся так: «Я не певец і не паэта, не ўмею складна я казаць, душа ж кіпіць, агнём сагрэта, агнём згарэўшым будаваць». Не надта такія лоўкія радкі, але яны цалкам адлюстроўваюць вось гэтае памкненне Бабарэкі уключыцца ў літаратурны працэс і быць у літаратуры. Паколькі сапраўды пра Адама Бабарэку не надта шмат каму вядома, нягледзячы на тое, што ён быў адзін з першых, каго аднавілі з рэпрэсаваных, адзін з першых, што ў 80-е гады выйшла такая невялічкая кніжка яму прысвечаная. Ён быў адзін з першых, да чыёй працы звярнуліся, не працы, а уголовнай справы, крымінальнай справы, звярнуліся даследчыкі, як толькі адкрыліся архівы. То бок спецыялістам было зразумела, што гэта фігура нумар адзін у працэсе міжваеннай літаратуры. Я ўсё ж такі згадаю асноўныя такія этапы біяграфіі, каб разумець, што гэта быў за чалавек і адкуль ён узяўся такі маладнякоўскі Бялінскі. Слабада Кучынка, вёска, дзе ён нарадзіўся, у сям'і Брукава селяніна. То бок, калі кажуць у нас, што беларускія пісьменнікі ўсе былі бедныя, значыцца, не ўсе яны далёка былі бедныя. Шмат хто з іх рос у прыстойных матэрыяльных умовах, шмат хто з іх меў дома альбо хатнюю бібліятэку, альбо магчымасць чытаць кнігі. Але вось што тычыцца непасрэдна Адама Бабарэкі, то ён, канешне, выйшаў з самай з усіх магчымых галоты і знішчымнасці. Бацька быў брукавы селянін. Брукавы — это той, хто мае толькі той кавалак зямлі, на якім стаіць дом. І ўсё. То бок зямлі няма. І таму вельмі бедна, канешне, жылі, але Адам, хлопчык, паказваў такія поспехі, такі быў развіты і такі перспектыўны, што яго вучылі за казённы кошт, а потым аддалі ў Менскую духоўную семінарыю. Не таму, што ён быў рэлігійны, не таму, што ён марыў пра нейкую кар'еру рэлігійную, а таму, што гэта была адзіная магчымасць яго вучыць недзе бясплатна. Колькі ён быў у Менскай духоўнай семінарыі, столькі былі праблемы у бацькоў і ў яго самога з навучаннем, таму што ён увесь час пратэставаў, і ён там распачынаў дыспуты
дыспуты на занятках, рыхтаваўся вельмі да гэтых дыспутаў, імкнуўся перамагчы настаўніка у такім сумленным філасофскім баі, ну але так-сяк скончыў духовную семінарыю. Тут якраз вайна і польская акупацыя, а Слабада Кученка, яна якраз была на польскім баку. Удзельнічаў Адам Бабарэка ў антыпольскім падполлі. У антыпольскім падполлі ў гэтым трапіў у турму, быў катаваны і насіў на спіне, бачылі і вучні ягоныя, чырвоныя зоркі выразалі у польскай турме з гэтымі чырвонымі зоркамі. Потым бачылі яго ўжо вучні тут у Менску. Уваходзіў у рэўком, у антыпольскае падполле, потым ён ужо прыводзіў сваю Слабаду Кученку чырвоную уладу, працаваў і ў наркамаце асветы, то бок кінуўся ў рэвалюцыю з усёй такой маладой жарсцю чалавека, у якога на спіне выразана сімвал новай гэтай улады. У 22-м годзе ён паступае ў БДУ у ліку аднаго з першых набораў студэнтаў на этнолаг і лінгвістычнае аддзяленне. Падчас навучання ён прымае ўдзел у стварэнні маладняка, потым ён прыме ўдзел у стварэнні ўзвышша, працуе ў савецкай Беларусі, застаецца ва ўніверсітэце, выкладае. І за ўвесь гэты час, тады час быў вельмі складаны, канешне, і яны адзін аднаму не даравалі ніякіх хібаў, і вельмі цяжка успомніць такога чалавека, які прыкладам быў бы аўтарытэтам для ўсіх. Нават Дубоўка, які быў масквіч, які прыязджаў з Масквы са сваёй адукацыяй, са сваім уменнем паказацца і падацца, нават пра Дубоўку нельга сказаць, што ён быў бездакорным аўтарытэтам для ўсіх. Адам Бабарэка быў фігурай абсалютным аўтарытэтам для кожнага, хто уваходзіў у літаратуру. Заўсёды бездакорна ветлівы, заўсёды шляхетны, заўсёды вельмі ціхі. Ніколі не было чутна ад яго нейкіх выкрікаў ці агітак ці нейкіх палымяных прамоў, але менавіта сваёй пазіцыяй памкненнем не даваць ацэнак, а спасцігаць. Ацэначныя ўсе рэчы, якія ёсць у Бабарэкі, нейкія нататкі, нейкія нават злыя такія артыкулы, нейкая такая крытыка часам вострая, яна ўся засталася ў чарнавіках, ён не друкаваў. Ён друкаваў толькі артыкулы ўзважаныя, спакойныя, у якіх якраз такі безацэначна каментуецца альбо спасцігаецца літаратурны працэс. І, канешне, у сярэдзіне 20-х гэта быў самы аўтарытэт крытык, які не проста адгукаўся на паўсядзённасць літаратурную, а які спрабаваў яе абагуліць. Ну і ў 30-м годзе, канешне, разам з усімі ўзвышэнцамі ён арыштаваны, у 31-м высланы, у 35-м працягваюць тэрмін высылкі на 2 гады, у 37-м адпраўляюць яго ў лагер, а ў 38-м ён памірае ў лагерным шпіталі. Аказалася, што яго хворае сэрца не вытрымаў проста ён нагрузак, таму што яго адправілі ў паўночны будаваць чыгунку, і на гэтых рэйках, што яны там цягалі голымі рукамі, ну проста надарваўся, і ў 38 годзе ён памёр, а перадачы ад ягоных родных і лісты да 50-х гадоў Ганна Бабарэка, жонка ягоная, слала і не ведала, што яго ўжо няма. Все яшчэ чакала. Выдадзена ўсё, што сёння ёсць ад Адама Бабарэкі, вось гэтыя 2 тамы. Вельмі раю, яны 25 рублёў, 2 вось гэтыя тамы яны каштуюць. Ёсць у архе у гэтым выдавецтве. І гэта, канешне, невымоўнае задавальненне чытаць Адама Бабарэку.
У Бабарыкі была такая мянушка ў БДУ, студэнты, якія яго чулі, празывалі яго Геракліт Цьмяны. Таму што студэнтам, якія сядзелі ў студэнцкай аўдыторыі, вось гэта медленнае, спакойнае разгортванне бабарэкавай думкі, якая заўсёды пачынала ад самага пачатку і доўга-доўга дабіралася да цэнтра думкі праз усе акалічнасці, якія Бабарэка лічыў патрэбным згадаць і ўлічыць, гэта для студэнтаў аўдыторыі, канешне, падавалася нейкай цьмянасцю, нейкай незразумеласцю. Але насамрэч гэта вельмі і вельмі незвычайнае чытанне, асабліва у нас, у людзей сапсаваных вульгарнай этой крытыкай, якую мы чыталі ўсё сваё дзяцінства, якую яшчэ і зараз вымушаны мусім чытаць. Вось прыкладам, я менавіта хочу зараз нейкія цытаты зачытаць Бабарэкава, якія паказваюць вось гэтую абсалютную дакладнасць і абсалютную падрабязнасць, скрупулёзнасць Бабарэкавай думкі, як яна разгортваецца. У артыкуле пра Міхася Чарота, грунтоўны ёсць у яго такі артыкул, лірыка Міхася Чарота, няма ніводнай там ацэнкі, ці падабаецца яму Чарот, ці не падабаецца, добры ён паэт, недобры ён паэт. Ёсць месцы па-мастацку выдатныя, якія адзначае Бабарэка, ёсць месцы не надта моцныя з пункту гледжання там фармальнага, але ён ацэнак не дае, ён спасцігае, што ёсць Чарот, што гэта за аўтар. І вось прыкладам так ён ставіць сабе мэту, як крытыку. Але спрабуем падысці да развязкі вышэй адзначанай загадкі, паставіўшы такія пытанні. Па-першае, адкуль, з якога абкружання, з якіх нагляданняў і ўплываў выходзіць Чарот, як паэта сялянскай беднаты? Па-другое, ці ёсць у Чарота свая мастацкая тэхніка і калі ёсць, то ў чым яна? Па-трэцяе, ці ёсць у Чарота мастацкі адбітак жыцця? І нарэшце чацвёртае, ці выяўляе Чарот свой уласны мастацкі твар? І калі выяўляе, то ў чым змяшчаецца гэта індывідуальная крыніцы свету, якім асвечаны ўсе чаротаўскія малюнкі і вобразы. Дакладна пастаўленая мэта, усё улічана, ўсё тое, што ўплывае на аўтара пэўных тэкстаў, і далей на ўвесь велічэзны артыкул Бабарэка падрабязна і вельмі скрупулёзна апісвае, з якога абкружання Чарот, з якіх нагляданняў і ўплываў, ці ёсць мастацкая тэхніка, у чым яна, усё, што ён паставіў сабе, ён далей распісвае у гэтым такім грунтоўным аналізе. Ці вось прыкладам такая цытата, вось можна проста ацаніць методыку, як разглядае мастацкі тэкст Чаротаў Бабарэка. Вось ён прыводзіць нейкія эпітэты чаротаўскія: кліч народа смелы, хвалі бесстрашныя, бура вечная, пярун агнявы, шум гучны і так далей. То бок ён іх пералічвае ўсіх і далей піша: такому характару мастацкіх сродкаў якраз адпавядае характар крыніц творчасці Чарота. Яны сабою вызначаюць і рэшту выяўленчых сродкаў, у якіх таксама выяўляецца ўсё той жа вышэй мной адзначаны прынцып чаротаўскай творчасці. Так, перанясеннем метадаў працы штодзённай у практыку мастацкай творчасці вызначае сабою характар такіх метафарычных выразаў, як пацяруха жыцця, хаўтурныя напевы ветру, вецер з полымем ткуць свабодны ўзор, рукі новых дзён зламалі ночы вечнай крылья і гэтак далей. Наогул тут трэба заўважыць, што Чарот у сваіх песнях трымаецца прынцыпу канкрэтызацыі адцятых разуменняў. Даволі складаны тэкст, асабліва калі ўявіць сабе, што гэта 20-е гады. І што мы нават уявіць сабе не можам, што да такіх складаных тлумачэнняў паэтычных мог нехта дайсці ў маладнякоўскай крытыцы. І ўсё гэта вельмі падрабязна, не дзіва, што студэнты абзываліся на яго Гераклітам Цьмяным, таму што яны, канешне, былі людзі простыя, і гэта ўсё было для іх прасцей. А вось прыкладам уступ да артыкула пра Алеся Гурло.
у якім у гэтым уступе Бабарэка разважае пра прыроду мастацтва і прыроду літаратуры наогул. І пра феномен паэта як асобы. Накапляецца ў свядомасці паэты пэўны духоўны капітал, дасягае пэўных межаў і не могучы ўжо вымесціцца ў рамках свайго эмацыянальнага стану, выбіваецца на свет у формах мастацкіх твораў. Нараджаюцца песні, ці то сумныя, ці радасныя, весёлыя, узыходзяць кветкі мастацкай творчасці, каб, уплываючы на пачуцці другіх асоб, выклікаць родныя паэту адчуванні, каб арганізоўваць пачуцці, думкі і волю на супольнае з паэтам за змаганне, за стаўленне пэўнага ідэалу ў жыцці. Калі улавілі ход бабарэкавай думкі, то гэта, канешне, такое вельмі ёмістае і вельмі такое трапнае апісанне таго, што робіць паэт і як ён знаходзіць таго чытача, які будзе чытаць ягоныя вершы. Вось яшчэ адзін пасаж, пастараюся яго так прачытаць з лагічнымі нейкімі акцэнтамі, як разумее літаратуру Бабарэка, як ён яе тлумачыць. А тлумачыць гэта ён усё і для тагачаснага чытача, і для маладнякоўцаў. І, канешне, гэтыя тэксты чыталіся, Бабарэку чыталі і паважалі, то бок узровень дазваляў разумець такія складаныя тэксты. Мастацкая літаратура, як адна з галін культуры, разгляданая асобна, як пэўная з'ява, як вядомы змест або прадмет мыслі, мае ў сваім складзе некалькі старон, між якімі размяркоўваецца пэўны змест духоўнай дзейнасці чалавека. Так, яе можна разглядаць з боку выяўлення ёю пэўных станаў людской псіхікі, а цераз іх і з боку выяўлення всякага іншага зместу. Можна асобна разглядаць з боку самых вобразаў як сродкаў выяўлення, так і сродкаў задавальнення так званых эстэтычных пачуванняў і выклікання асобага духоўнага ўздыму і іншае. Словам, мастацкая літаратура ў пэўнай меры можа разглядацца як фактар псіхалагічны, сацыялагічны, філасофскі, этычны, эстэтычны, а з пункту гледжання яе развіцця і як фактар гістарычны. Ну, ўсё ўлічвае. Бабарэка, ён улічвае проста ўсё і ўсё згадвае. Але ўсё гэта толькі розныя стороны адной адналітнай культурнай з'явы, адной мастацкай літаратурнай сістэмы, якая развіваецца па ўласцівых для яе законах пры цесным узаемадзеянні з другімі галінамі культуры. Законы гэтыя абазначаюцца пры разглядзе мастацкай літаратуры з яе генетычнага і гістарычнага боку і задача навукі, асабліва беларускай, у адносінах да беларускай мастацкай літаратуры, на аснове ўсебаковага аналізу ўсіх помнікаў мастацкіх твораў слова ускрыць гэтыя законы, каб тым самым даць магутны сродак у рукі, ну тут пайшло ўжо маладнякоўскае, беларускага пралетарыяту і сялянства для далейшага шпаркага развіцця гэтай галіны культуры у галіну культуры сацыялістычнай. Ну, то бок, вясну радзіла восень, гэта 24-й яшчэ год, это яшчэ маладняк толькі-толькі пачынаецца, але Бабарэка ўжо ставіць мэтаю менавіта агульнае спасціжэнне літаратуры ва ўсіх яе акалічнасцях, абставінах і складніках дзеля таго, каб асэнсаваўшы рушыць далей. Гэта, канешне, выключна эстэтычны высокі падыход да сваёй крытычнай менавіта крытычнага паклікання. І вось што тычыцца канкрэтна маладняка, перад Бабарэкам стаяла задача сцвярджаць, фармуляваць, даказваць пралетарскасць новай літаратуры. Усе тэксты, якія ствараліся ў межах маладняка, абгрунтоўваць марксісцкай эстэтыкай, нават калі гэта было прыкладам не так уяўна ці зусім не так. Таму што Бабарэка быў чалавекам, які забяспечваў існаванне гэтай літаратуры, існаванне кніжніцы маладнякоўскай, пляцоўкі, якія прадастаўляліся ў газетах, то бок адначасова з эстэтычнымі задачамі, задачы стаялі перад ім яшчэ і палітычныя, каб гэтае згуртаванне мела як мага большую і вагу, і магчымасці, канешне. І вось, што ён піша пра мэты маладняка, як згуртавання. А наогул у гэтым артыкуле за творчую працу
часу, 25-го года, ён піша пра розныя рукапісы, якія прыходзяць у рэдакцыі. Адначасна з гэтым пры пераглядзе рукапісаў, якія надсылаюцца ў рэдакцыю, кідаецца ў вочы, што часта і найбольш пішуцца малюнкі з жыцця пары рэвалюцыйнага змагання, апавядаюцца розныя выпадкі з жыцця сучаснага, пішацца найбольш вершаў з закліканнямі, і ўсё гэта блізка пратакольным запісам, агіткамі невялікай вартасці, звычайным адозвам. І часта ў чыста надворных апісаннях не хапае самага галоўнага, без чаго не можа быць паэзіі ці мастацкай прозы. Часта ёсць надворнае капіраванне, а няма унутранага свету сучаснага жыцця і яго героя-чалавека. Адгэтуль выплывае перад сучаснай беларускай мастацкай літаратурай бадай самая галоўная задача – паказаць сучаснае будзённае жыццё з яго героямі, не толькі з надворнага боку, але з унутранага, паказаць яго душу, іначай кажучы, яго ўнутраную існасць, яго мыслі, пачуцці, жаданні, яго волю і яго накіраванасці і мэтаімкнёнасць. Здавалася б, што гэта такія даволі хрэстаматыйныя рэчы, даволі такая школьная тэорыя мастацкай літаратуры, але для беларускай літаратуры артыкуляваў, сфармуляваў, уклаў у нейкія такія фармулёўкі менавіта Адам Бабарэка. Наогул, менавіта Бабарэка адзін з першых грунтоўна вось у сваёй гэтай стылістыцы усебакова разгледзеў і творчасць Міхася Чарота, і творчасць Янкі Купалы, і творчасць Гаруна, і Коласа, і шмат якія назіранні ягоныя над гэтымі тэкстамі, над гэтымі творцамі, яны ще і па сёння насамрэч выглядаюць свежымі і выглядаюць такімі надзвычай актуальнымі, паколькі мы не маем вялікай колькасці ўзораў нейкай такога ўзроўню крытыкі. Але, канешне, не толькі Адам Бабарэка працаваў у гэтым накірунку менавіта эстэтычнай крытыкі з пункту гледжання эстэтычных катэгорый, але нават і Алесь Дудар, якога мы прывыклі ўспрымаць як маргінальнага крытыка, як крытыка, які найперш разгарнуў кампанію супраць узвышша. Між тым, пасярод гэтых артыкулаў жорсткай літаратурнай дыскусіі, артыкулаў спрэчных і, канешне, пабудаваных не па ўзорах высокіх крытычных, паміж гэтых артыкулаў ён ствараў ім сапраўдную крытыку, больш сур'ёзную. Яна, канешне, не такая грунтоўная, як у Бабарэкі, зато яе слухаць прасцей і яна ўспрымаецца лягчэй. Вось прыкладам, як апісвае Алесь Дудар ролю літаратуры і ролю пісьменніка у грамадстве. Шляхі літаратуры наогул вельмі цяжкія. Літаратура ў сваім развіцці стаіць у поўнай залежнасці ад цэлага шэрагу аб'ектыўных прычын і прымушана перамагаць шмат хваробаў росту. Іх шмат. Яны ніколі не знікаюць канчаткова, але чаргуюцца паміж сабой, змяняюць адна адну. У муках барацьбы з гэтымі хваробамі нараджаецца і выкрышталізоўваецца сапраўднае мастацтва слова, якое арганізуе і будуе, якое заклікае да змагання і абуджае творчыя сілы грамады. Марксісцкая эстэтыка, як яна ёсць. Прывабная гэта доля паэта ці пісьменніка, яго імя, яго творчасць не памірае разам з ім, а жыве з яго грамадою, з тою часткай чалавецтва, якая яго высунула, чые пачуцці і інтарэсы ён адбіваў, з кім ён быў арганічна звязаны. Выдатнейшыя мастакі перажываюць нават і пору панавання сваёй класы. Іх творчасць цэніцца і паважаецца і новую пераможную класу, якая заняла пануючае месца ў працэсе сацыяльных пераформанняў. Зноў мы бачым вось гэтую повязь паміж спробамі тлумачыць літаратуру з пункту гледжання агульнай эстэтыкі і плюс, канешне, з пункту гледжання эстэтыкі марксісцкай. Ну і вось такая цытата, яна ўжо тычыцца больш такіх канкрэтных рэчаў, яна тычыцца канкрэтна разгляду твораў, пытанняў не столькі агульна-эстэтычных, колькі пытанняў паэтыкі, але вельмі яскравая цытата зноў жа з артыкула Тодара Глыбоцкага, пад гэтым гетэронімам выступаў.
Алесь Лідовіч, то бок Алесь Дудар, вельмі мне падабаецца, як ён, значыцца, тут бысціць сучасных яму паэтаў маладнякоўцаў. А у нас дзесяткі-два паэтаў, працуючы па 1,5-2 гады, не могуць распрацаваць нават прыродаапісальнай лірыкі, карыстаюцца гатовымі трафарэтамі і зусім не дбаюць аб пашырэнні гэтай групы тэм, якая была б асабліва ўдзячнай у нас. Нехта некалі сказаў, што беларуская прырода шэрая і аднастайная, што нічога цікавага ў нас знайсці нельга. Эта мудрая думка ўвайшла ў традыцыю, і ў выніку паэта з палявой Аршаншчыны і паэта непраходных мазырскіх пушчаў зусім аднолькава малююць у сваіх вершах прыроду Беларусі. Ці тут шмат пра прыроду, яшчэ горай справа стаіць з матывамі кахання. Маладыя паэты як бы закахаліся адразу усе ў 2 дзяўчат, адна з чорнымі косамі, другая з залатымі. Дзеля таго, што матывы кахання ёсць ва ўсіх, можна было б нават цэлую класіфікацыю вершаваных твораў зрабіць па колеру валасоў іх аб'ектаў. У нас выйшлі 2 універсальныя, ідэальнейшыя дзяўчыны, гледзячы на якіх пускаюць слюні 3 дзясяткі маладых паэтаў, але ніводная з іх не з'яўляецца жывым чалавекам, бо ніводны з гэтых паэтаў не адважыўся перашагнуць устаноўленыя і абмежаваныя традыцыі, кодэксы тропаў і фігур для гэтай групы тэм. То бок, насамрэч, вельмі сур'ёзныя пытанні хвалююць крытыку, і у межах маладняка, у межах развіцця гэтага згуртавання адбываецца менавіта спасціжэнне іх уласнай маладнякоўскай эстэтыкі, якая нават адзін час з лёгкай рукі Адама Бабарэкі называецца маладнякізм. Праўда, не прыжылося гэтае такое фанетычна непрыгожая назва. Што ж такое эстэтыка маладняка? Як яна выглядае ў сваіх эстэтычных катэгорыях? Па-першае, мастацкім ідэалам усіх маладнякоўцаў з'яўляецца вольная Беларусь. У кожнага з іх, у кожным з вершаў, амаль у кожным з вершаў, асабліва такой публіцыстычнай скіраванасці, вольная і незалежная Беларусь – гэта той ідэальны свет, куды яны прыйдуць і дзе будуць вырашаны ўсе ўнутраныя супярэчнасці. Гэта, канешне, такі рамантычны ідэал. Гэта ідэал варты рамантыкаў старой школы, калі гэта было 100 год да маладняка. У рамантыкаў вельмі папулярны такі канструкт, але для беларусаў менавіта мадэрновае разуменне вось гэтай ідэальнай Беларусі не зусім гістарычнай, а напаўмістычнай краіны, пабудаванай па нейкіх касмічных законах. Яны ніколі не могуць сфармуляваць, якая гэта будзе краіна. Яны нават і не ставяць задачы перад сабой гэта фармуляваць. Гэта нейкі такі ідэал, не рамантычны нават. Калі ось Беларусь будзе вольнай, калі яна будзе незалежнай, тады ўсё будзе добра, тады ўсё складзецца. Гэта ёсць мастацкі ідэал, да якога яны ўсе імкнуцца. І толькі у 28-м годзе спыніцца такое разуменне мастацкага ідэалу, спыніцца, канешне, гвалтоўна, а для ўсіх маладнякоўцаў гэта абсалютна натуральнае імкненне. Вольная Беларусь і вольны чалавек у ёй. Чалавек, які вольны не толькі палітычна, але ён вольны у такім высокім сэнсе, агульным сэнсе. Ён вольны ад пакутаў уласнасці, ад пакутаў непрыналежнасці, ці калі ў яго нешта адабралі. Это чалавек, які вольна кахае, чалавек, які жыве на сваю зямлі. Вось такая прыгожая мара, гэта і ёсць тое, што для іх з'яўляецца ідэалам, да якога яны імкнуцца. Прыгожая – гэта тое, што створана чалавекам дзеля сваёй краіны. Усё, што чалавек стварае вольнай працай для свайго гораду, для сябе, для блізкіх, для людзей сваёй супольнасці, гэта безумоўна прыгожае. І таму вельмі шмат у маладнякоўцаў, у гарадской канкрэтна лірыцы іх, вельмі шмат вітання, вось гэта разбурэнне старога і аднаўленне новага. Яны вітаюць заўсёды новыя вуліцы, камяніцы, фабрыкі, заводы, і гэта ўсе, і Дубоўка, і Вольны, і Александрович, і
Дудар, гарадская лірыка ў іх заўсёды прасякнута вось гэтым пафасам новабудоўлі, пафасам пабудовы новай ад архітэктурнай і да наогул дзяржаўнай. Мэта літаратуры – это служыць аднаўленню Беларусі. Тут яны цалкам ідуць за вось гэтымі такімі футурыстычнымі накірункамі еўрапейскага мадэрнізму, то бок літаратура для іх это найперш, канешне, праца грамадская, праца грамадска-значная. І гэтаксама, як і Купала саромеўся сваёй чыстай лірыкі, гэтаксама, як і Купала казаў, што ён не мае права проста пісаць нейкія вершы такія агульныя і разважаць пра нейкія агульныя рэчы, калі ёсць абсалютна такая дакладная нацыянальная задача перад ім публіцыстычная, якая стаіць. Гэтаксама і маладнякоўцы шмат у чым наступалі сабе на горла, таму што з пункту іх гледжання эстэтычна прыгожым, правільным і мэтазгодным была менавіта праца літаратуры, скіраваная на аднаўленне дзяржавы і на тое, каб яна жыла як самастойная адзінка. Узвышанае ў разуменні маладнякоўцаў это тое, што робіцца простым працоўным чалавекам у імя другога чалавека. Немагчыма знайсці ў маладнякоўцаў ані ў публіцыстычнай лірыцы, ані ў нейкіх такіх эпічных творах, немагчыма знайсці ў іх героя, які б не ў імя людзей гэта ўсё рабіў. Так, герой это толькі той, хто ў імя чалавека, у імя краіны і ад імя рэвалюцыі. Што ж тычыцца пошуку, які цікавіць маладнякоўца, вось герой у межах маладнякоўскага твору, ён, канешне, як і зараз традыцыйна гэта прынята, ён павінен змяніцца. Ён быў адзін, а напрыканцы твора ён павінен быць другі. То бок на гэтым будуюцца сюжэты асноўнай колькасці твораў. І для маладнякоўцаў, у чым іх адрозненне ад гэтых марксісцкіх установак, для маладнякоўцаў вельмі цікавы абодва шляхі. Як шлях чалавека ад нейкага дрэннага становішча да лепшага, змены да лепшага. Гэтаксама іх цікавіць і чалавек, які дэградуе, чалавек, які сыходзіць ад лепшага да дрэннага. Прыкладам, голы звер Зарэцка, гэта цалкам апісанне вось гэтай дэградацыі асобы пад нейкімі там уплывамі, ці прыкладам вецер з усходу, апавяданне Дудара, гэта таксама разгляд менавіта такога шляху асобы ад нейкіх вышыняў. Вось ён, прыкладам, быў чалавекам, які цалкам марыў аб беларушчыне, марыў працаваць на сваю краіну, марыў быць кімсьці у сваёй краіне менавіта як у Беларусі, а дэградуе ён да чалавека, для якога ўжо беларуская гэта ёсць проста такім звукам, і ён уже нічога дзеля гэтага не робіць. Выглядае схематычна, хаця насамрэч у межах апавядання ягона гэта ўсё даволі добра па-мастацку распрацаванае. Ідзе у маладнякоўцаў несупынны пошук нейкіх такіх пунктаў нацыянальнай ідэнтычнасці, які павінны быць беларус, што ёсць наша. Яны адзін на аднаго наракаюць, што ў іх вельмі невялікая колькасць нейкіх адметнасцяў менавіта беларускіх, так, як і сёння ў нас, спрасі у масавага такога выпускніка школы Беларусь, назови 3 прыкладам нейкіх вобраза, і будзе ў нас жыта, бусел і вышыванка, так? І гэта, канешне, вельмі турбавала маладнякоўцаў таксама, і яны і ў крытычных артыкулах, і ў нейкіх працах такіх агульнамастацкіх, яны, канешне, з гэтым змагаліся, але адначасова задаваліся пытаннем, а што тады? Што акрамя Каліноўская з Карыны? Што акрамя ось жнеяк і гопаюць снапы, і шэрыя гусі лятуць да Беларусі? Што яшчэ мы можам прапанаваць? І ў гэтым накірунку таксама разгортваецца маладнякоўская думка. То бок, канешне, найперш гэта была такая спроба пабудаваць уласна беларускі мадэрнізм
І асноўны складнік у ім у гэтым уласна беларускім мадэрнізме гэта была такая неарамантыка. Неарамантыка вельмі выразна афарбаваная нацыянальна, і гэта быў пошук новых нейкіх пачуццёвых механізмаў для пасціжэння гэтай рэальнасці. Крытыкі тагачасныя, у тым ліку і крытыкі віленскія, Луцкевіч Антон, яны адзначалі у маладнякоўцаў і імпрэсіянізм, то бок спробу перадаць уяўленне пра жыццё такім, якое яно ёсць, у такіх імгненных вобразах амаль такіх фатаграфічных, і экспрэсіянізм і ў Змітрака Астапенкі, і у Грамыкі, і ў іншых творцаў. Вядома, што футурызм, канешне, што імажынізм, і нават была такая свядомая пазіцыя Язэпа Пушчы. Язэп Пушча прыкладам лічыў, што беларуская літаратура, канешне, адстае ад рускай, не паспявае за яе развіццём, і таму ў яго была такая пазіцыя перастварыць усе тэксты мастацкіх накірункаў механічна проста, стварыць беларускія імажынісцкія вершы, беларускія футурыстычныя вершы, беларускія экспрэсіянісцкія вершы, то бок хаця б механічна, але увесці ва ўжытак у беларускую літаратуру усю палітру хаця б рускага мадэрнізма, які яны успрымалі. І ось гэтая уся сістэма эстэтычная, якую яны будавалі, не дабудавалі да канца, бо здарыўся раскол, бо Адам Бабарэка сышоў ва ўзвышша, а тыя, хто засталіся, яны ўжо аддаліся такой паўсядзённай дыскусіі. Ну а там настаў 29-й год, які спыніўся гэтыя пошукі. І таму я не думаю, што маладнякоўцы самі разумелі, што яны стварылі нейкую цэласную эстэтычную сістэму. І не ведаю пакуль такіх, акрамя манаграфіі Ірыны Богданович «Авангард і традыцыі», не ведаю нават спробаў спасцігнуць маладнякоўскую эстэтыку цалкам ва ўсім яе такім багацці памкненняў і накірункаў. Але насамрэч сёння на гэтую эстэтычную сістэму ёсць магчымасць нават абаперціся, калі размаўляць пра тое, што павінна быць у літаратуры пасля постмадэрну. Таму што постмадэрн як мастацкая сістэма, як эстэтычная сістэма, як сістэма поглядаў, ён завяршаецца і адыходзіць ад гэтага не толькі літаратура, не толькі мастацтва, але адыходзіць і грамадства ад эстэтычных нейкіх такіх сістэм, які выбудоўвае постмадэрн. А што будзе пасля яго? Пакуль незразумела, пакуль насамрэч невядома, не толькі нам невядома, нікому невядома, але вось гэты досвед маладнякоўскі, досвед таго часу, калі за 5 гадоў літаратурны працэс не толькі ішоў сам, але і самаасэнсоўваўся, самаспасцігаўся, ствараў адначасова уласную эстэтычную сістэму, калі крытыкі, перадавыя крытыкі адыходзілі ад ацэначных падыходаў, водгукаў і імкнуліся менавіта спасцігнуць працэс, вось гэты механізм існавання літаратуры, мне падаецца, вельмі добра было б пераняць нам і зараз, таму што зараз у нас вельмі невялікая колькасць тэкстаў, якія спасцігалі існы літаратурны працэс менавіта вось як цэласнасць у сваіх эстэтычных катэгорыях, абапіраючыся на папярэднікаў і на папярэдні досвед. Напэўна, вось гэтым я бы хацела абагульніць гутарку пра маладняк. Гэта не кропка, гэта не нейкі комплекс такіх ведаў канчатковых, гэта проста нейкі такі памежны вынік, нейкі рубеж у нейкім ягоным вывучэнні, які насамрэч не пасярэдзіне нават працэсу, а бліжэй да пачатку. І мне падаецца, што
беларуская літаратура са сваёй такой пэўнай стагнацыяй выйдзе толькі тады, калі мы не проста прачытаем гэты тэкст, спачатку знойдзем, потым перавыдадзім, потым прачытаем, асэнсуем, і калі мы спасцігнем увесь гэты час у ягонай складанасці і усеаб'емнасці так, як яны яго стваралі, з усімі кампанентамі гэтага працэсу. Вось чым хацелася б завяршыць, калі ёсць пытанні, давайте на іх адкажам. Вы казали, что межа 29 год. Да? Чому 29? Ну, я для себя так межую, потому что, по-першае, спрацавала камісія Затонскага, подала доклад, і ў 29-м высланы Дудар, і адначасова ж пачынаецца вось гэта распрацоўка Саюз вызвалення Беларусі. Гэта не толькі там моя нейкая думка і адчуванне, а ў Нёмане яшчэ ў 90-е, здаецца, у 98-м, мне падаецца, годзе быў такі грунтоўны артыкул, толькі не помню аўтара, дзе таксама менавіта даклад Затонскага разглядаецца як пачатак нацыянальнай трагедыі. Здаецца, так публікацыя называлася, пачатак нацыянальнай трагедыі, і там разглядалася роля вось гэтага даклада Затонскага. Я думаю, што і без даклада Затонскага пачались бы працэсы, але менавіта Затонскі гэтую праблему як бы так поставіў рубам. І атрымліваецца, што 29-й Дудар, ну, а потым яно пайшло перманентна. Ну і пасля 29-го ўжо свабодная прэса, часопісы закрываюцца ўсе, і бачна нават па падшыўках, як згасае літаратурны працэс цалкам, выходзяць замест вось памянёных крытыкаў Дубоўкі, Купцевіча, Пушчы, Бабарэкі, прыходзяць Вольскі, Бэнде, Кучар і вся гэта кагорта тых людзей, якія закладалі асновы крытыкі, якая, на жаль, яшчэ і па сёння пануе ў акадэмічнай традыцыі. На жаль, у нас яшчэ і сёння ты праблемна-тэматычны аналіз, ацэначнасць падыходаў, ён такі у акадэмічнай крытыцы, ну, ці не самы такі пераважны. Ну і так я падмежавала, конечно, 28-й маладняк спыняецца, а 29-й уже фактычна ўзвышша ж не працуе. Уже іх з канца 29-го іх пачынаюць дзербаніць, адных выклікаюць на гутрук, ну іх раскол у снежні атрымліваецца 29-го, Крапіва чорны на адзін бок, Дубоўка з Бабарэка на другі, і ўсё гэта прыпыняецца. Тое, што было 8 год, літаральна, такого живого літературного процесу. Такое фантазійне питання. От уявіть собі, як Богданович дожив до 20-х годов. Як ви лічите, ці мог бы он пойти в молодняк? Ці молодняк это было об'єднання все ж таки этих дітей революції. Ну, іх там быў, да іх уступіў нават Бядуля быў са старэйшым. Богданович-то быў бы для іх старэйшым. Так, я думаю, што з ім былі б адносіны будаваліся гэтаксама, як і з Купалам. Купалу маладнякоўцы вельмі любілі, Купалу яны не краналі, яны ніколі супраць яго ніякіх закідонаў крытычных не рабілі, але мне падаецца, што самому Богдановичу гэтая эстэтыка маладнякоўская была б непрымальная, бо ён усё ж такі чалавек і іншага выхавання, і іншых прынцыпаў, і іншай адукацыі. Мне падаецца, што іх было б нешта такое, як з Купалам, але ў 29-м годзе Богданович бы пацярпеў таксама адным з першых, таму што ўжо з 28-го уся эта братія, Бэнды, Кучары і астатнія, яны ж уже закідоны рабілі і Богдановичу мёртваму нябожчыку, што ён і буржуазны паэт, і гэта ўсё не тое, што патрэбна пралетарскай літаратуры. Да чесці маладнякоўцаў, да гонару маладнякоўцаў, яны, гэта не іх была пазіцыя, яны выводзілі свой генезіс менавіта ад Купалы і ад Богдановича. Цікавая траектория жилки вот на всем этом тле. Жылку я не адношу да маладнякоўцаў, таму што жылка эстэтычна не з імі.
Ён там некаторы час у маладняку нібыта пабыў, яго заангажавалі туды падчас акадэмічнай канферэнцыі, і ён жа прыехаў з Прагі, і яго адразу ухапіў чарот, а якраз там ішлі ўжо такія у маладняку вельмі складаныя працэсы, і чарот яго прыцягнуў: так, все, пойдзеш у маладняк. Жылка, каб адчапіцца, я так разумею, сказаў, што пайду, і чарот потым палову акадэмічнай канферэнцыі лавіў усіх астатніх і казаў: нават Жылка ідзе ў маладняк, нават Жылка ідзе ў маладняк. Але калі Жылка ўжо прыехаў, яму адразу далі рэкамендацыю ва ўзвышша, і ён ступіў ва ўзвышша. Таму проста Жылка ніяк не ўключаны менавіта ў маладнякоўскую традыцыю. Таму калі ўжо казаць пра Жылку, Жылкаву паэзію, конечно, ўзвышэнская. Палова ўзвышэнцаў, большая частка ўзвышэнцаў прайшла праз маладняк, а Жылка не. Ён узвышэнскі, конечно, паэт. Ну, ось як па мне. У яго ад маладняка зусім нічога не падаецца. Жылка ж і ва ўзвышшэнні надта ўпісваўся. Ён такі быў сам. Ну так, я думаю, што калі б ім далі магчымасць пабыць разам, то ён быў збагаціў узвышша шмат чым. Ось со сваім гэтым досведам, со сваім падыходам паэтычным, просто што там уже не склалася, мне падаецца, па часе. Ну, але ён да іх все-таки па духу больш блізкі. У яго маладнякоўскіх гэтых імпэтаў, гэта імкнення адпавядаць марксісцкім прынцыпам, конечно, яго это няма. Тут цікава, што і маладняк, і ўзвышша, вось яны неяк потрапляюць у гэты гештальт эпохі, да? Хаця самі міжсобку там але цалкам потрапляюць. Для нас логічна, то есть мы на гэтай картинке іх размяшчаем. В той же час есть такое адчуванне, што Жылка выламываецца і з аднаго, і адкуль ён выламываецца, зразумела, а не зразумела куды. Я нават з эміграцыйнага дыскурсу выламваецца. Як назваць тое месца, куды ён потрапляе, і вот, ну, скажем, як апісаць гэтую траекторію? І мне падаецца, у нас няма ніводнай працы па Жылку такой, якая б гэта апісала. Я прыкладам не гатовая нават у нейкіх папярэдніх словах такое сказаць, бо, па-першае, я не надта добра ведаю Жылку так, каб абагульняць, па-другое, мне не сустракалася такіх прац, каб я прыкладам прачытала і зразумела: о, гэта пра Жылку. Ён цалкам нейкі такі зусім іншы. І вось зараз вяртаюць прах бядулі, а вядома ж, дзе ляжыць Жылка. Ёсць вельмі падрабязнае описание на могилках во Вжуме, знайсці. Так, там і помнік стаіць, то бок, калі там працягваць прыкладам вяртання і стварэння нацыянальнага пантэону, то можна вярнуць і Жылку. І наогул яго, канешне, ў літаратуру трэба вяртаць і думаць, а ён што такое. І гэта можа быць яшчэ цікавей, канешне, чым прыкладам там шмат хто з маладнякоўцаў. Ён працяг Богдановича, калі пачытаць яго там гэты артыкул і дзённік, ён такі быў, ён хацеў рэлігію хараства. Ён пра гэта пісаў, і ён у гэтым плане вельмі Богданович. Маша кажа пра Стральцова, можа быць у працяг Жылкі Стральцов. Стральцов як працяг Жылкі. А Стральцов мог, ну, то бок, ведаў Жылку, чытаў Жылку, ці гэта як бы такі... Стральцов чытаў Богдановича, гэта дастаткова. Ну, вось, разумееце, у нас тут неяк так перарваная вось гэтая цепочка, немагчыма сказаць прыкладам, на каго паўплываў Дубоўка. Немагчыма сказаць, на каго паўплываў Жылка. Таму што вось гэта перарванае, а што прыкладам той жа Стральцоў, што ён мог чытаць Жылкі? Ну, толькі, пэўна, ці перавыдаваўся Жылка ў 50-е. Ён перавыдаўся, але я не думаю, што рэлігія хараства там прачытвалася. То бок, вось, шкада, а што было б нават са Стральцовым, каб ліп ён чытаў Жылку? Ну, цалкам такога, які Жылка быў. І гэта, ну, такое-то ўжо непаправімае з літаратуры. Это ўжо паправіць ніяк немагчыма. Потому что космос Богдановича все ж таки больше таки холодноватый, да, и Стрельцов, які вяртаў Богдановича, і ён, ну, яму падабалася гэтая стрыманасць і вот як бы гэтыя еўрапейскія формы. Тут мы калісьці там дыскутавалі пра Стрельцова, і мы казалі там, што гэта такі як бы патаемны еўрапеец беларускі 60-х, і можа быць як бы першы чалавек, які
так ціха нарадзіўся вот у гэтых еўрапейскіх формах, да? І ён жа і прыдумаў Богдановича, да, Стральцова, да, загадкі Богдановича. А вот гэтага трыумвірата не было, Колас Купала, Богданович, быў Колас Купала, і все. У маладнякоўцаў быў Богданович. Менавіта. Эстетычна чужыя. Да, Ну так, яго вы вычысцілі потым, але ж гэта маладняк магілу адшукаў і крыж паставіў і выдаваў Бабарэка з Дубоўкам, працавалі з Замотіным над творамі, над зборам твораў і над архівамі ў Энбелкульце. То бок маладняк прымаў вельмі вялікі ўдзел у аднаўленні, вось, у фарміраванні нават культу Богдановича. І Максім Лужанін, это ж ад Богдановича Максім, насамрэч, але просто гэта хуценька скончылася, таму што Богдановича пачалі з гэтых выкідаць з трыумвірату. Цікава пагуляцца ў гэтую гульню з клетачкамі эстэтычных і метафізічных пазіцый, як бы, можа быць, і паэтычных пазіцый, і паглядзець, хто дзе знаходзіцца, таму што там Абдзіралович Яснаканчевскі там абсалютна сваю лінію пачынае. Богданович, які гуляецца з еўрапейскімі формамі. Вот я цалкам згодны з вашым мадэрнізмам маладняковскім, але я бы сказаў, што гэта такі адмысловы мадэрнізм у тым сэнсе, у якім сам савецкі праект мадэрністкі, потому что это ж таксама як бы мадэрн, такая альтэрнатыўная мадэрнізацыя, імкнення вот радыкальна уявіць свет, так, как бы. А Жылка кудысьці, вот ён як бы такі дезертир, я бы сказал, то есть ён кудысьці ціхенька адыходзіць у свой бок, да? І гэты свой бок оказывается эстэтычна больш цікавым і больш плённым, чым знаходжанне ўнутры праекту гэтага мадэрновага. Потому што той жа Хадыка, альбо, можа быць, не Дудар, а Дубоўка. Таксама дзіўна. То есть ён як бы в Москве, Брюсов абсолютно холодный паэт, як бы, і нават крышечку пустоваты, я бы так сказал, да? То есть в этом сэнсе в расійскім каноне ён так і не затрымаўся, яго, можа быць, спецыялісты ведаюць, а тут вот як адтуль Дубоўка глядзеў, да? То есть Дубоўка это не брюсовец, да, по форме души, да? То есть и по поэтице нават. Але Барадулін казаў, балцкі водсвет дубоўкавай мовы. То бок я тут разглядаю балцкі водсвет, вот як гэты працяг пра халоднасці нейкай такой унутранай, таму што Дубоўка мне таксама падаецца крышачку не пуставатым, але такім прахалодным, нейкім такім класікам і дыдактыкам, не ведаю, у адносінах да свету. То бок ён яго не адчувае, а ён яго спрабуе зразумець. Зразумець і ў пэўныя фармулёўкі ўкласці. І нават у яго няма сумневаў, што ён укладзе, толькі яшчэ крышачку пастараецца. А Жылка, мне падаецца, ён як бы так адгукаецца, ён вібрыруе разам са светам, і ён нават жа не ставіць сабе задачу яго патлумачыць. Ён вот так, як такая струна дрыжыць. Но ён вельмі цікава. Потым журналіст з'яўляецца, ўжо ў вайну, там пасляваенная, все гэтыя часы, і таксама такое дезертырства з літаратуры, якое запачатковвае шлях і месца, ввогуле не зразумела, як гэта назваць. Ніхто ж так і не напісаў, што гэта такое было. Вот з клетачкамі было б цікава, з клетачкамі, гэтымі палачкамі, стрэлачкамі, хто куды рухаўся насамрэч. І проста, крыўна, што яно ўсё спынілася, яно не мела працягу, і ўсё пачало неяк развівацца зноў з пустога месца і ў сваіх накірунках. Танка Арсеньева з другого боку таксама цікава, да, цікавая альтэрнатыва. Такі мадэрнізм таксама савецкі, але вот такі антыкаланіальны крышачку, як бы з выклікам. То есть тут такое ўражанне, што нашыя маладняковскія мадэрністы, яны як бы гуляюцца ў папяровых жаўнерыках. То есть для іх вайнушка гэта такая внутраная свая. Мы тут вот як бы в сваёй песочніцы
А для танка все гэта насамрэч. Ну не зусім. Насамрэч яны сур'ёзней ўсё ж таки ўспрымалі не літаратурную прыкладам там вайнушку, а што тычыцца антыкаланіяльнай. То бок у іх гэтая антыкаланіяльная тэматыка для маладнякоўцаў вельмі сур'ёзная. Это просто што мы шмат якіх вершаў не ведаем, а шмат якіх не прачытваем, і шмат якія з'явіліся пазней за маладняк. То бок калі маладняк ужо скончыўся, і яны пайшлі ў свабоднае плаванне, вось полымя пачалося. Вот для іх эта антыкаланіяльная тэматыка загучала наогул вельмі моцна, таму што ціск пачаўся. Пачаўся ж ціск з боку Масквы. Ну, Польшча, понятна, яны ўвесь час. То бок я б не стала казаць, што там такое папяровыя жаўнерыкі, тым больш, што яны і палеглі там. Гэта ўжо вот 20-е гады, калі яны гэты свой мадэрнізм, для іх мадэрнізм, савецкі мадэрнізм, гэта такая сацыяльная канструявальная. То есть ворагаў не засталося, всех папярэднікаў расстраляли, а самих себе яшчэ не пачалі. А для танка, вот, калі ласка, все сур'ёзна. Наогул цікава гэта все выбудаваць у такую сістэму, у такую кантэксты гэта дадаткова. Там яшчэ Оскар Мілаш, напрыклад. І як гэта зрабіць? Вось я думаю перыядычна, як гэта... З таго боку, але ж які выводзяцца з сімвалізма, і ну, вот ён не то, што ўплывае, это не ўплывае ні на каго, але гэтая лінія, якая не сплятаецца, то есть яшчэ мы ж рэтроспектыўна не спрабуем сплесці ўсё гэта в адно і пабачыць, умоўно кажучы, на одной картинке і шагалаўскі Вітебск, і вот той мадэрнізм, які далёкі ад беларускага праекта, але тым не менш блізкі па эстэтыцы, па мадэрністычнасці і па, ну вот, як бы скажем, па гебрайскасці, гебрайскае вызваленне, кудысьці на універсальныя такія, скажем, і сюды падключыць тады і габрэйскіх паэтаў. Калі паглядзець, колькі там народу хадзіла ў той момант, то окажется, што мы не ведаем там і чвэртую частку. Не ведаем. Я выпадкова ўчара знайшоў сярод прыгадак там ягоных парижскіх прыяцеляў, гісторыкаў, ну, таксама аднаго з філосафаў, літаратараў, уже не пригадаю зараз прозвище, ну, от якби Вітебського, з Вітебського він з Вітебського утек в Париж, і там по-французьки писав, ну, наприклад, такі романи «Господар ніхто». От Валентин Васильевич, напевно, позайздав. Так, таку йомістий такой назві, так. Ну, це до того, що це справді шматкроп'я. Так. А як гэта звесці ва ўсё? Я прыкладам яшчэ і па сёння не ведаю. Я не магу нават зразумець, якім павінен быць падручнік па міжваеннай літаратуры, таму што я не разумею, як гэта ўкласці ўсё ў нейкія такія фармулёўкі агульныя для ўсіх з'яваў, ці як гэта падаваць, ці гэта ў рэтраспектыве, і ты пачнеш это біць па главах, а яно ж усё было адначасова, і ўсё ўзаемна ўплывала, і як гэта зразумець, як гэта адлюстраваць, ну гэта надзвычай цікава насамрэч. І мы, маючы такое багацце, яго не скарысталі, ось працэс літаратурны, і ён яго проста не скарыстаў. І сёння незразумела, як яго скарыстаць у жывым літаратурным працэсе, як вернуць это вось у такі паступовы рух. Я не ведаю, ці бывае такое, каб літаратура бац і пераскочыла на 80 год назад і пачала ад таго моманту развівацца. Так немагчыма. Але вось мы маем такое менавіта дзірку. Я не ведаю, ці хто перажывае яшчэ такую сітуацыю. Ад такога багацця і да такіх вось... Ну, ўсё адно трэба нешта рабіць. Пытанне можа быць апошняе. Дзякуй шчыры. Дзякуй. Для мяне было вельмі важна гэта сёння